З надыходам халадоў многія жыхары нашага раёна пачынаюць ацяпляць свае дамы пры дапамозе печаў. На жаль, часта забываючы пра трыманне іх у належным стане і мерах пажарнай бяспекі. Асаблівая ўвага ў прафілактыцы гэтай праблемы надаецца пажылым людзям, якія пражываюць адны. На гэтым тыдні іх з назіральнай камісіяй наведалі работнікі Шклоўскага раённага аддзела па надзвычайных сітуацыях сумесна з раённым цэнтрам сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва і Шклоўскім раёнам газазабеспячэння. Праводзіць падобныя рэйды ўжо стала добрай традыцыяй, бо яны, як паказвае практыка, выконваюць сваю галоўную функцыю, дапамагаюць пазбегнуць бяды і звярнуць увагу жыхароў на стан іх домаўладанняў. На гэтым тыдні працаўнікі раённага аддзела па надзвычайных сітуацыях Шклоўскага раённага цэнтра сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва і райгаза наведалі пажылых людзей, якія пражываюць адны ў вёсцы Заполе Славенскага сельсавета. Тут яны праверылі аб'екты, якія ў асенне-зімовы сезон нясуць у себе пожарную небяспеку, печи и газовые плиты. Каждый год мы проверяем домовладения на предмет состояния пожарной безопасности перед отопительным сезоном. Именно проверяем печки, в каком состоянии находятся, притопочные листы. Естественно, конечно, должны быть и пожарные извещатели в исправном состоянии. Рекомендуем гражданам Шкловского района обезопасить себя и, конечно же, свои домовладения. Кажучы пра газовые плиты, варто отзначить, что их стану необходимо надавать повышенную увагу. Сегодня мы посетили деревню Заполье, посетили домовладения жильцов, проверяли мы газоиспользующее оборудование, технические условия установки газоиспользующего оборудования. В данном населенном пункте вопросов не возникало, все газовые плиты новые. Люди знают правила пользования газом в быту, но им, опять же, мы раздали еще памятки по мерам безопасности правил пользования газом в быту и по угарному газу, если возникли какие-то вопросы, чтобы человек знал, как тебя надо вести в этой ситуации. Варто адзначыць, што ў ходзе абследавання прэтэнзій ад супрацоўнікаў службаў да жыхароў вёскі не ўзнікала. Усе печы падрыхтаваны да ацяпляльнага сезона, а газавыя пліты цалкам у спраўным стане.